Привет, Марк. Чим маешься? О, здымаю кіно. А дзе велізарныя камеры і каманда? Яны не патрэбныя, бо ў мяне ёсць камера Magnavox. Тут ёсць зум, аўтафокус і нават светамоцная лінза. О, не так хутка, містер Голливуд. Не хвалюйся, ёй вельмі проста карыстацца. Зараз пакажу. Ціснеш на запіс і можна пачынаць. А што рабіць? Ну, можа зняць свае нагавіцы. Марк, ды ладно. Гэта не смешна. Я сказаў, здымай сраныя нагавіцы. Адкуль у цябе пісталет? Калі хочаш пабачыць сваю сям'ю, здымай сраныя нагавіцы. Вось так, Дэн. Мне не падабаецца. Фільм гэта не пиздахаханькі. Мне страшно. Скажи, што любіш здымаць фільмы. Я люблю здымаць фільмы. Magnavox. Разумны выбор. Вельмі разумны.